Моряки, у нас проблема. Один человек, как камень на дороге к нормальной жизни. Его придется убирать. 19 декабря день большой уборки. Приходите. Я не один раз брал на себя ответственность за судьбу страны. Я готов взять на себя ответственность за площадь. А ты верни, что украл. Верни нам выборы, а то мы сами придем и их отнимем. Господин Статкевич, экс-кандидат в президенты, приговорен к 6 годам лишения свободы. Алло? Кацярына? Так. Кацярына, гэта вас патурбавала здымачная група тэлекампаніі «Белсат». Мы, Кацярына, здымаем фільм пра вашага бацьку. Ці не маглі б вы прыехаць у Мінск, ці калі вы будзеце ў Мінску для таго, каб узяць у вас інтэрв'ю? Вы ведаеце, я, мабыць, у бліжэйшы час не буду ў Мінску. А чаму? Таму што, шчыра кажучы, я не ведаю, ці варта гэта рабіць, ехаць у Мінск. Нават мой бацька папрасіў мяне гэтага не рабіць, таму што это можа быць выкарыстана проста як з нейкай спробай падставіць яго. Я думаю, гэтага зараз не варта рабіць. І як мы з вами можам сустрэцца? Дзе, у якой краіне? Я не ведаю, калі у вас ёсць магчымасць, то было б вельмі добра, калі б вы здолелі прыехаць да мяне у Інгальштат, у Нямецчыну. Я вас запрашаю. Кацярына, тады мы з вами развітваемся і да сустрэчы ў Інгальштаце. Добра, да сустрэчы. Пяць з паловай гадоў я жыву тут у Баварыі, у Інгальштаце. Працую на аўтамабільнай кампаніі Audi в аддзеле вытворчай стратэгіі. Сёння я атрымала ліст, я вам яго зараз пакажу. Атрымала ліст ад бацькі. Это першы ліст, які ён напісаў, уже сапраўды знаходзячыся ў калоніі. Скарыстоўваю вольны час, каб аднавіць фізічную форму. Пачаў хадзіць на заняткі англійскай мовы, але тут адзін кадр недалёка. Паездзіў і англійскую мову забаранілі. Адмянілі званкі і падкруцілі гайкі. Ён вельмі прынцыповы чалавек. Ён чалавек свайго слова. Я не памятаю, напрыклад, такіх сітуацый, каб ён нешта паабяцаў альбо нешта сказаў і пасля гэтага слова не трымаўся. То есть гэта прынцыповасць, это, мабыць, адна з такіх рысаў яго характара, якая вельмі вызначаная. І ў 36 гадоў ён уже быў падпалкоўнікам, яго доктарская праца ўжо была напісана, і ён павінен быў праз некалькі тыдняў яе абараняць. Але гэта быў пачатак 90-х гадоў. Гэта быў развал Савецкага Саюза, была спроба путчу, былі вельмі мутныя часы. І мой бацька ў гэтыя часы ён пачаў цікавіцца палітыкай, ён заснаваў беларускае згуртаванне вайскоўцаў. Заява беларускага згуртавання вайскоўцаў. 20 жніўня ў горадзе Мінску групай афіцэраў створана беларускае згуртаванне вайскоўцаў. Мы, 20 жніўня ў горадзе Мінску групай афіцэраў створана беларускае згуртаванне вайскоўцаў. 20 жніўня ў горадзе Мінску групай афіцэраў створана беларускае згуртаванне вайскоўцаў. Мы, 20 жніўня ў горадзе Мінску групай афіцэраў створана беларускае згуртаванне вайскоўцаў. Мы, 20 жніўня ў горадзе Мінску групай афіцэраў створана беларускае згуртаванне вайскоўцаў. Мы, 20 жніўня ў горадзе Мінску групай афіцэраў створана беларускае згуртаванне вайскоўцаў. Мы, 20 жніўня ў горадзе Мінску групай афіцэраў створана беларускае згуртаванне вайскоўцаў. Мы, 20 жніўня ў горадзе Мінску групай афіцэраў створана беларускае згуртаванне вайскоўцаў. Мы, 20 жніўня ў горадзе Мінску групай афіцэраў створана беларускае згуртаван
Афіцери, увайшовши в згуртування, звертаємося до білоруського народу, до Верховного Совета Республіки і заявляємо наступне. Спроба державного перевороту, початого ночь на 19 жнивня в Москве, показала, что основной гарантией незворотности демократичных змен и суверенитету Беларуси могут стать только департизованные национальные войсковые служения. С этим мы выступаем супроть антиконституционного перевороту и будем конституционными сроками змагаться за створення білоруського войску. Для мяне, як для чалавека, які традыцыйна і, відаць, вельмі па-беларуску з недаверам ставіўся да любых людзей у пагонах, да любых сілавых структураў, інтуітыўна адчуваючы, што яны не ёсць беларускія, што яны ёсць чужыя, было такім адкрыццём з'яўлення акурат чалавека у форме у путчаўскія дні 91-го году. Гэта быў Мікола Статкевіч, ужо потым я даведаўся, што гэта быў не запісны зампаліт і штатны гаварун ідэолог, а гэта быў вайсковы інжынер, вайсковы навуковец, это значыць чалавек здольны мысліць шырока, без штампаў. Пазней я даведаўся, што ён мае і ведае свае шляхоцкія карані, адпаведна, пэўны нацыянальны гонар. А тады ён адыграў проста ні з чым не параўнальную ролю асобы, якая сцвердзіла, што ў Беларусі ёсць людзі, якія гатовыя ствараць свае сілавыя структуры, якія гатовыя ствараць беларускую армію. Уразіла ступень рызыкі, якую Мікола ўзяў на сябе, заклікаўшы сваіх аднадумцаў афіцэраў не выконваць злачынных загадаў маскоўскай хунты. Это расстрэльны артыкул. Гэта была абсалютна канкрэтная намацальная рызыка. Ну, зрэшты, як потым мы ўсе пабачылі, браць на сябе рызыку для Міколы было не прывыкаць. Але гэта было вось такое першае публічнае прыняццё на сябе адказнасці. Нам, каб адрадзіцца, каб выжыць, патрэбны сумленныя, шчырыя людзі, якія здольныя не прадацца, калі купляюць, якія здольныя не напалохацца, калі наўкол страшна. І таму нам патрэбны нашы продкі, яны патрэбны нам, як духоўнае апірышча у той унутранай барацьбе, які кожны з нас вядзе ў адзіночку перад самім сабой, супраць бруду, прадажнасці, супраць непраўды. Яны, нашы продкі, пайшлі насустрач смерці, каб нас выратаваць. Яны здолелі, акружаныя ворагамі, пабудаваць буйнейшую у сярэдневяковай Еўропе дзяржаву. Мы іх нашчадкі. Іх кроў цячэ ў нашых жылах. Мы здолеем пабудаваць незалежную, вольную, цывілізаваную і багатую Беларусь. Я веру ў гэта. Так будзе, бо колькі нас не імкнуліся знішчыць, нікому не ўдалося знішчыць душу нашага народу. Яна жывая, яна тут, сярод нас, тут, на гэтай плошчы, дзе зараз б'ецца сэрца нацыі. Жыве Беларусь! Ён арганізаваў акцыю прысягі беларускіх афіцэраў на вернасць Беларусі ў 92-м годзе, таму што да гэтага часу афіцэры знаходзіліся яшчэ пад прысягай ўжо не існуючым краіне, Савецкаму Саюзу. І ён быў адным з тых, хто першых, хто зразумеў, што гэтыя часы яны не вернуцца, ён гэта вітаў, і ён з гэтай нагоды арганізаваў гэту прысягу на вернасць Беларусі, таму што гэта быў таксама адзін крок у напрамку незалежнай Беларусі. Кіраваць прысягай даручана старшыні беларускага згуртавання вайскоўцаў падпалкоўніку Мікалаю Статкевічу. Зважай! Присягаем народу Беларуси. Повторяй за мной. Я. Громадянин Беларуси. Поступающий на войсковую службу.
поступаючи на військову службу, присягаю на верность Республике Беларусь и ее народу. На верность Республике Беларусь и ее народу. Клянуся и державные интересы Республики Беларусь. Обов'язуюся проходить військову службу. Присягнуть. У 35 год ён, маючи технічну адукацію, будемо казати, кандидата технічних наук, уже підрихтував докторську працю по військовому інтелектуальному керуванні машинами. Не танками, відомо, а вже комп'ютерні там гэтых далей системи. У його була вельми цікава ця докторська праця, ну так склалися обставини, що його видалили з війська, і вона залишилася незавершена. 35 років – це узрост і, до речі, і тема доволі таки моцна, продуктивна. Так що у його з головою, коли так можна не вельми делікатно сказати, було все нормально. Він мог прогнозувати, мог передбачити і вести за собой. Чоловік ахвяраваў вельмі шмат чым. Ахвяраваў бліскучая вайсковая кар'ера, якая мала разгарнуцца. Такі прыклад прывяду. Мікола Вікторович быў падпалкоўнікам, а Віктор Шейман маёрам. Віктор Шейман тады быў дэпутатам, і ён быў удзельнікам нашай створанай той арганізацыі беларускага згуртавання вайскоўцаў. Міколу Вікторовича праз 3 гады ў чыне падпалкоўніка звольнілі з войска, а Віктор Шейман на сённяшні дзень генерал-палкоўнік, на мундзіры якога не хапае ўжо месца для медалёў. І нармалёва існуе. Калі вось гэта лічыць за шчасце, за кар'еру, то Мікола Вікторович ад гэтага адмовіўся свядома. Яго Нікала не двара, ну, можа і так. Можа і так. Ён разышоўся з жонкай. Такія былі ўмовы. Ну, у нас прыклады ёсць больш вышэйшага рангу, якія не звяртаюць на то ўвагу, ці ўвогуле не маюць жонак. Увогуле для палітыка, калі ён палітыкам з'яўляецца мэтавым, а не выпадковым, не каліфам на гадзіну, то, па-першае, ахвяраваць, вялікім ахвяраваць, гэта ўжо, будем казаць, неабходны прыдатак. Мой бацька нарадзіўся ў вёсцы Лядна. Вёска знаходзіцца ў Слуцкім раёне Мінскай вобласці. Невялікая такая вёсачка ўдалі ад цывілізацыі, у прынцыпе. Ён нарадзіўся ў сям'і настаўнікаў. Бабуля, якая, на жаль, ужо памерла, была настаўніцай расійскай мовы і літаратуры. Дзядуля, які зараз жыве ў Баранавічах, быў настаўнікам гісторыі. Яны пражылі там дастаткова вялікі час. Пасля, калі ён паехаў вучыцца ў Мінск, то ягоная сям'я ўжо пераехала ў горад. Яны пераехалі ў Баранавічы. Таму што па стану здароўя бабуля было ўжо цяжка жыць у вёсцы. Яны памянялі дом на гарадскую кватэру і пераехалі. Але яны таксама вельмі сумавалі па гэтаму сельскаму жыццю. Яны успаміналі эту вёску таксама з цеплынёй. Помните таких Статкевичаў? Она меня, не ён не учил, а Валентина Семеновна меня учила. Учила в школе? В школе. И что это за люди были? Ну, люди. Люди, как учителя были. Ну, что там будет? Что про их можно сказать? Хорошая Валентина Семеновна, это меня, и она только окончила институт, и к нам направили сюда в Лядно на работу. Я тут сам Зрачкович. Ну, она меня учила. Хорошие преподаватели. А этого я не знаю. Он меня не учил. Знаю, так как человека знаю. Так и спокойный был. А Миколу ці знали сына их на? Знаю. Хороший хлопец. Не мне это судить. А вы ведаете, что зараз зим? Я знаю, сидите. Заслуженно ці не? Не знаю. Я в политике, а не.
Який він був хлопець у школі? Хороший, нормальный хлопец был. А ви ведаєте, що з ним зараз? А что с ним? Не Я не ведаете? знаю. Я знаю, что вот, когда было выборы эти, он там много поставал. А больше я такого. А ви ведаєте, де зараз Микола Статкевич? Ну, він ж Бобінський. Не ведаєте, що з ним здарилося і як його льос складувався останній год? Ні. А Миколу самого не ведали? Ну, он старше, наверное. Старше, а ви чули, що про його? Ну, чули. Де він зараз, що з ним? Ну, где он, ну, говорят, в тюрьме сидит. А за що? Ну, да, куда же я знаю за что. Я же не следователь и не прокурор. А ці ведаєте ви, що здарилося з Миколом Статкевичем, який його не льос? Они же выехали уже. А про не чули про Миколу Статкевича нічого останнім часом? Ну, там нечто ж було в Мінську. На виборах там. Не уникаем. Они были у двоих, два брата, они очень дружили. И они много читали, один и другой. Очень много читали. Еще покуда пошел и это и один, и другой у школу, то они уже отлично читали. Потому что любили. Нередко было так, что уже мать их наказывала. Вот, отправить в комнату, так вот как щель, вот, дверь закрывает, так они полягут, да все равно читали. У моей матери было много вишен. Я привозил много вишен и варили варенье. Вот они очень любили варенье и с молоком. Всегда бегали, гуляли, а вечером придут и варенье с молоком вот, любил. У меня полно там стоит варенье, потому что послать ему не разрешают. Зараз ми сформуємо перемовну групу і проведемо перемову з урядом на пункт проведення повторних свободних виборів без Лукашенки. Пресу, будь ласка, преса. Я ему говорил, чтобы он берег себя. Вот. Когда его выдвинули на пост президента, я уже, это еще далеко до этих выборов, я уже знал, что это будет. Потому что я знал, кто у нас президент. У меня сотни телеграмм и писем. Вот. Например, вот и сверху один, это когда еще его только что арестовали, то он пришел, стал на колени и целовал мне руки. Спасибо тебе за сына. И мне сотни таких телеграмм, что говорит, мужайся, отец, и спасибо тебе за сына. Вот.
Калі бацька ішоў на выбары, ён разумеў, што гэту дыктатуру можна перамагчы толькі разам. І ён вельмі часта аб гэтым казаў, што апазіцыя павінна аб'яднацца, што яна павінна выставіць адзінага кандыдата. І аб тым, што ён гатоў паступіцца сваімі амбіцыямі, што ён гатовы зняць сваю кандыдатуру на карысць аднаго адзінага кандыдату ад апазіцыі. Таму што у гэтага кандыдата, натуральна, будзе нашмат болей шансаў перамагчы. Мы думали, што та сістэма, якую зрабілі камуністы, яна дазваляе нам перайсці да сацыял-дэмакратыі без злому чалавечых лёсаў, думак, асабліва светапогляду. І сацыял-дэмакратыя якраз дазваляла зрабіць гэты пераход плаўна, паступова. Я думаю, не падлягае сумневу, што Мікола беларускі нацыяналіст. І для мяне асабіста гэта значна важней за права-левыя класіфікацыі. Людзі, якія вызнаюць незалежнасць як аксіёму і святыню, за якую варта і трэба змагацца, ўсё ж такі яны павінны складаць касцяк беларускага палітычнага поля. Я думаю, што ён здолеў бы перамагчы на выбарах, калі б ён быў адзіным кандыдатам. І я думаю, што у яго ёсць сапраўды нейкія здольнасці, якія адрозніваюць яго ад іншых. Напрыклад, здольнасць павесці за сабой людзей. Я лічу сапраўды, што ён вельмі харызматычны лідар. І ён у стане узяць адказнасць таксама за свае дзейнасці. Ён у стане не згубіць галаву. Миколай Викторович стаў старшынёй беларускай сацыял-дэмакратычнай грамады не таму, што яму проста цікавіла палітычная дзейнасць для сябе асабіста, для задавальнення сваіх амбіцый. Ён ставіў заўсёды перад сабой высокую мэту. Ён хацеў кіраваць нашай дзяржавай, таму што ведаў, як зрабіць гэтую дзяржаву еўрапейскай, які павінен быць палітычны лад у гэтай краіне, якая эканамічная сістэма. Ён увесь час рыхтаваўся. Нават знаходзячыся ў турме, мы прыязджалі да яго, у яго заўсёды былі кніжкі, якія ён чытаў, это адносіліся да пабудовы грамадства, дзяржавы, структураў грамадства, грашовай сістэмы, фінансавай сістэмы, войска, пракуратуры, разведкі. Всё у яго было. Харызма его не просто, што чалавек, як Лукашенко, мае харызму, таму што ён такі, які ёсць. А гэты чалавек ад Бога мае харызму, але ён увесь час рыхтуецца. Я думаю, што наш народ ніколі не зажыве сумленна, наша радзіма не зробіцца квітнеючы, калі мы не знойдзем у сабе гонар і годнасць змяніць гэту прыніжальную сітуацыю, калі адно хамло залезла наверх, напалохала ўсіх, і все ненавідзяць яго, і адзін другога гнобяць. Міліцыянта, апозіцыянера, суддзя, міліцыянта, і ўсе баяцца, і все гавораць: «Ну вы же понимаете». Не понимаю. Я гэтага не разумею. Трэба ўспомніць пра свой гонар і годнасць. З гэтага трэба пачаць чалавечна. Трэба проста перастаць дзеля прыхамці аднаго чалавека, які эту карусель круціць і смяецца над намі. Адзін другога вынішчаць і прыніжаць. Трэба спыніць это. Конечно, мы былі ўпэўнены, што патрэбна нешта такое, што прыцягне ўвагу простага беларуса. А што это? Это рэзкі выступ. Миколай его зрабіў. І ўсе, хто памятаюць Миколая Викторовича, кажуць: адзіны, хто праявіўся як мужчына. Чего ты боишься? В чем проблема? Проведи честные выборы и докажи всем свое преимущество. Но ты же боишься это сделать. Николай Викторович, и не надо ля-ля нам тут про свой крутой рейтинг. Этот рейтинг у тебя давно уже глубоко опал и безнадежно. У нас все, что даецца пасля Бога, даецца Лукашенкам. Можа, ён як злапамятны чалавек
не дараваў яму тыя выразы з тэлевізіі наконт таго, што з даху не псуй гонту, і там верні нарабаванае. Да і, дарэчы, і раней, з дзесятак год ён у яго бок адпускаў пэўныя канкрэтныя выразы. А гэты чалавек усё помніць. І я бачу, што тут толькі прыватнае. Вызначыць яго як завадатарам, падстаў у суда не знайшлося. Вядома, мы ўсе вельмі сачылі за працэсам, вельмі хваляваліся. Я старалася неяк паўплываць на эту сітуацыю, але это, мабыць, вельмі цяжка, бо немагчыма. То есть я тут сустракалася з рознымі палітыкамі, спрабавала нейкую інфармацыйную кампанію зрабіць у Нямецчыне. Ездзіла ў Берлін, выступала в Бундестагу, на розных канферэнцыях. Спрабавала неяк звярнуць увагу, скажем, еўрапейскіх і нямецкіх палітыкаў на тое, што ў Беларусі такое праисходзіць, каб неяк паўплываць на ситуацию. Meine Damen und Herren, wir haben uns alle in Deutschland an Demokratie und Freiheit gewöhnt. Vielen Dank. Ich freue mich sehr über die Möglichkeit, dass ich heute in der Fraktionssitzung der SPD über die Situation in Belarus, in Weißrussland, Мне бы хотелось, конечно, уже при моей жизни такой, в моем здоровье, я не знаю, наступит мне следующий день или он уже не наступит. Это я уже не знаю. Вот хотелось бы, конечно, увидеться с ними, чтобы на свободе он был. Что такое тюрьма, это всем ясно. Проситься, пожалуй, я тоже ему не посоветую проситься. Я не думаю, што ён будзе прасіць вызвалення ў Лукашенка, і я спадзяюся і веру ў тое, што зламаць яго яны не здолеюць, таму што ён вельмі ўпарты. Таму што ён вельмі верыць у тое, за што ён пайшоў на гэтыя выбары, за што ён пайшоў на гэтую плошчу і за што ён зараз, у прынцыпе, сядзіць за свабодную, незалежную Беларусь. Ён вельмі верыць у гэта. Яго дарога – гэта не дарога ў турму, гэта дарога да свабоды. Обратиться к представителям дипломатических развитых стран, европейских стран, тем, кто присутствует в этом зале, не присутствует. Пожалуйста, не надо предлагать режиму деньги за нашу свободу. У бандитов, заложников выкупать нельзя. Если вы сделаете это, значит будут другие заложники. И ситуация в нашей стране еще долго не изменится. Теперь наконт особисто себе и, скажем так, пропану прокурора. Ну что ж, я готов оперировать своей властной свободой для того, как наблизить свободу своей краины. Я верю в то, что Беларусь будет вольной. Дякую.